Што вядома пра галоўную загадку Лукашэнкі, чыіх жонак ён прымае ў сваім палацы, а таксама гісторыя пра трагічны лёс маладога беларускага курсанта. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сталі вядомыя падрабязнасці вяртання ва ўладу беларускай жалезнай ледзі Наталлі Пяткевіч. Галоўнай таямніцай было, чаму Лукашенка не згадаваў пра Пяткевіч аж 10 гадоў, а цяпер не толькі раптам выцягнуў яе з нябыту, але і паставіў на вельмі сур'ёзную пасаду першага намесніка сваёй адміністрацыі. Цяпер жа нашы крыніцы кажуць, што прычына гэтага вельмі канкрэтная. Вопытную і бязлітасную Пяткевіч паклікалі для элегантнага правядзення выбарчай кампаніі 2025 года. Яна будзе адказваць за кадры, каб не паўтарыць правал 2020 года. Нашы суразмоўцы сцвярджаюць, што чыноўніца ўжо распачала выкананне гэтых функцый. Ёй прыпісваюць задачу набору і кантролю кадраў, якія будуць задзейнічаныя ў фальсіфікацыйных працэсах. А кіраўнік Цэнтрвыбаркама Ігор Карпенка, як кажуць, будзе наўпрост падсправаздачнай Наталлі Пяткевіч. Справа ў тым, што хоць улады і рэпетавалі выбарчую кампанію 25 года на парламенцкіх выбарах і рэферэндуме, усё адно яны бачаць масу рызык. Вось што расказаў нам інфармаваны дзяржслужачы, які будзе членам камісіі на прэзідэнцкіх выбарах 25 года. У 2020 годзе, па сутнасці, адбылася катастрофа для сістэмы Лукашэнкі, бо многія камісіі на месцах прызналі перамогу Ціханаўскай, а Цэнтрвыбаркам назваў радыкальна іншыя лічбы. З гэтага пайшло сутыкненне ў грамадстве. Цяпер жа задача заключаецца ў тым, каб не было нават мінімальнага шансу, што хоць якая камісія пойдзе супраць Лукашэнкі. А гэта вялікая кадравая работа, і ўжо па ўсіх прыкметах ясна, што галоўнае ў гэтым пытанні будзе Наталля Пяткевіч. Наш іншы суразмоўца, работнік аднаго з аблвыканкамаў, трымаецца падобнага меркавання, адводзячы Пяткевіч ролю чалавека, да якога будзе сцякацца ўся бягучка па выбарах, ад падбору кадраў да якасці збору подпісаў. Маўляў, гэтыя даныя заўсёды ішлі ў адміністрацыю Лукашэнкі, а цяпер, пасля кадравых перастановак у адміністрацыі, проста не відаць іншай кандыдатуры, акрамя Пяткевіч, якая магла б за гэта адказваць. Чыноўнікі таксама падкрэсліваюць, кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта па факце заўсёды з'яўляецца сапраўдным кіраўніком штаба Лукашэнкі ў дапаўненне да намінальнага. Але пакуль ніякіх распараджэнняў пра такую работу з Дмітрыем Крутым не паступала. Усё замыкаецца менавіта на Наталлю Пяткевіч. Сам жа Лукашенка сёння прымае жонак афрыканскіх лідараў. У яго прайшло ажно дзве сустрэчы. Першая з Аксіліем Нангагва, першай ледзі Зімбабве, а другая з Алуремі Цінубу, жонкай кіраўніка Нігерыі. І першай, і другой Лукашенка клятвена паабяцаў дапамогу. Словом, госпожа Мнангагва, у нас очень большие планы, обширные планы. Мы очень хотим работать в вашей стране и сделать что-то полезное для народа Зимбабве. Вы можете рассчитывать на нас. Інтарэс Лукашэнкі да Зімбабве ўжо даўно вядомы, бо там ёсць карысныя выкапні, якімі даўно ўжо займаюцца набліжаныя да яго персанажы. А вось Нігерыя – гэта ўжо зусім іншыя маштабы. Гэта краіна не без праблем, але і не бедная, і вельмі вялікая. 200 мільёнаў жыхароў, 11-е месца ў свеце па запасах нафты. Тут ужо адкрываюцца зусім іншыя перспектывы. І такое сяброўства патрэбнае ў першую чаргу лукашэнкаўскай Беларусі, чым самой Нігерыі. Малады беларускі курсант можа правесці ў турме больш гадоў, чым ён пражыў на свеце. Гаворка пра 21гадовага ураджэнца Слоніма Ілью Нарышкіна, які вучыўся ў Акадэміі Міністэрства ўнутраных спраў. Зараз хлопец мусіў бы скончыць 3-й курс крымінальна-выканаўчага факультэта, але раптам аказаўся ў СІЗА. Падчас вучобы Нарышкін жыў вельмі актыўным жыццём, выступаў у розных конкурсах і нават удзельнічаў у інтэлектуальнай гульні ад тэлеканала «Беларусь-2», якая называецца «Вежа». Апошнія публічныя звесткі пра яго датуюцца сакавіком 23 года, а пасля юнак проста знік. Аказалася, што яго затрымалі па вельмі сур'ёзных артыкулах: здрада дзяржаве асобай, на якую распаўсюджваецца статус вайскоўца, і ўдзел у вайне на тэрыторыі іншай дзяржавы, вярбоўка альбо падрыхтоўка да такога ўдзелу. Па апошнім артыкуле часцей за ўсё судзілі людзей, якія выказвалі намер паехаць ваяваць на баку Украіны. Некаторыя з гэтых людзей перапісваліся з фэйкавымі ботамі палка Каліноўскага, з
створанымі лукашэнкаўскімі спецслужбамі. Магчыма, і малады курсант зрабіў такую спробу. Але пакуль гэта ўсё ж толькі версія. Ускосна на яе карысць кажуць карані Іллі Нарышкіна, бо яго бацька украінец, які нарадзіўся ў Крывым Розе. Яшчэ ў савецкі час ён скончыў авіяцыйную вучэльню, але працаваў інжынерам-механікам у розных краінах. Цяпер 21-гадовага курсанта будуць судзіць у Гродні. Яму пагражае да 25 гадоў калоніі. Іншы загадкавы суд пройдзе ў Брэсце. Там мужчыну пагражае расстрэл за тэрарызм. Вядома пакуль толькі асоба абвінавачанага. Гэта жыхар Бярозы Дмітрый Асіюк. Яму 36 гадоў. Што такога ён зрабіў, пакуль невядома, але пад вартай яго трымаюць са снежня мінулага года. Прычым спачатку мужчына сядзеў у Мінску, а пасля яго перавялі ў Брэст. Артыкулы, па якіх вінавацяць Асіюка, вельмі сур'ёзныя. Гэта рабаўніцтва, незаконныя дзеянні са зброяй і акт тэрарызму. Па апошнім абвінавачванні мужчыну пагражае 25 гадоў турмы, пажыццёвая ці нават расстрэл. Працэс па справе Асіюка будзе ісці ў закрытым рэжыме, а значыць, усе падрабязнасці справы ўлады будуць трымаць у сакрэце. Пакуль Лукашенко займаецца Афрыкай, імкліва расце напружанне паміж Беларусю і Еўропай. Падобна, што рашэнне выпусціць 20 хворых палітвязняў не вельмі пераканала палякаў у гатоўнасці Лукашэнкі да дыялогу і кампрамісаў. Тым больш, Андрэй Пачобут, на вызваленне якога настойвае Польшча, на волю так і не выйшаў. Ды і атакі мігрантаў з тэрыторыі Беларусі таксама не спыніліся. Таму цяпер польскія ўлады зрабілі свой крок і амаль спынілі рух грузавікоў з Беларусі ў Польшчу праз пункт пропуску Казловічы. Калі што, гэта адзіны на сёння пункт пропуску грузавога транспарту паміж дзвюма краінамі. Цалкам закрываць пункт пропуску пакуль не сталі, але пачалі настолькі пільныя праверкі, што рух амаль спыніўся. Толькі за адну ноч каля Казловіч вырасла чарга ў 6 соцень грузавікоў. Раней польскія ўлады шчыра казалі, што гатовыя закрыць мяжу з Беларусю цалкам, і цяперашняя сітуацыя падобна чарговы трывожны званочак. Што будзе далей, залежыць ад Лукашэнкі. Калі ён працягне ўпірацца, то наробіць сам сабе яшчэ большых праблем. Акрамя грузавікоў, Польшча пастрожыла і правіла ўезду для легкавых машын. Палякі перасталі прапускаць праз сваю мяжу аўтамабілі на беларускай рэгістрацыі, калі ў салоне няма уласніка аўто, і не прапускаюць нават пры наяўнасці даверанасці, у тым ліку генеральнай. Таксама пад забарону на ўезд патрапілі транспартныя сродкі, якія належаць юрыдычным асобам. Такім чынам заехаць у Польшчу не змогуць і тыя аўтамабілісты, якія набылі машыну ў лізінг, бо намінальна такое аўто належыць не чалавеку, а лізінгавай кампаніі. Ну і працягваюцца праблемы для звычайных пасажыраў. Аўтобусы, якія едуць з Беларусі, праходзяць мяжу па 10-12 гадзін, а то і даўжэй. Некаторыя беларусы, праўда, ставяцца да сітуацыі з гумарам і здымаюць вясёлыя відэа пра свае сумныя прыгоды. Мы первый час на границе. Мы второй час на границе. Мы третий час на границе. Аминь. Мы 7 часов на границе. Мы 9 часов на границе. Мы 11 часов на границе. Это мой второй час на границе. Она 12. На даносчыцу Вольгу Бондарову падалі ў суд. Зрабіла гэта кампанія Флагман Мюзік. Яе прадстаўнікі падалі пазоў аб абароне гонару і дзелавой рэпутацыі. Справа ў тым, што адзін з падначаленых кампаній блогер Дмітрый Сіўчык, які выступае пад псеўданімам Дзім Дзімыч. Асоба гэтага Дзім Дзімыча чамусьці асабліва трыгерыць Бондарову. Яна пастаянна цкуе хлопца, вінаваціць яго ва ўсім на свеце, напрыклад, у ЛГБТ-прапагандзе, і проста піша прамыя абразы ў бок блогера. За год Бондарова ў сваім канале згадала Дзім Дзімыча ажно 38 разоў. Ну і вось вынік. Цяпер за свае пасты прыхільніца Лукашэнкі і рускага свету будзе адказваць у судзе. Праўда, у цкаванні маладога блогера у Бондаровай, аказваецца, ёсць шмат прыхільнікаў. Гэта і прапагандыстка з БТ Ксенія Лебедзева, і лукашэнкаўскі шоумен Тимур Прахін. Апошні дык увогуле заявіў, што выступ Дзім Дзімыча на славянскім базары – гэта міна пад Лукашэнку. Все происходящее вот с этим детским концертом, с этими блогерами, с тем, что их тащат на эстраду, навязывают нашим детям, это просто мина под нашего президента. Мина, бомба, как хотите. Как и кем она была заложена, как она появилась, при каких обстоятельствах.
Это надо разбираться, но в том, что это действительно мина под президента, я убежден. Праўда, далей весялей і грызня паміж лукашэнкаўцамі выйшла на новы ўзровень. Да яе далучыўся Рыгор Азаронак, які абурыўся і Бондаравай, і Прахіным, назваўшы іх здраднікамі, а таксама падобна анансаваў нейкія гучныя затрыманні аматараў Лукашэнкі. Цытата: «Паводле маёй інфармацыі ёсць звесткі аб дачыненні некаторых актывістаў, якія выдаюць сябе за сапраўдных патрыётаў і прыхільнікаў саюзнай дзяржавы, да дзейнасці заходніх разведак. Заданне зусім канкрэтнае: разлажэнне патрыятычнага асяроддзя, распаліванне варожасці, унясенне сумятні ў беларуска-расійскія адносіны». Канец цытаты. Так што запасаемся попкорнам і будзем назіраць. Тым больш з гэтымі турбалукашыстамі і аматарамі Расіі ёсць адзін тонкі момант. Праца на заходнюю разведку, магчыма, чарговая фантазія Азаронка, але ж тое, што іх могуць чакаць пэўныя праблемы, цалкам верагодна. Бо праз год у Лукашэнкі і яго апрычнікаў прэзідэнцкія выбары, і навучаныя 20-м годам яны будуць глушыць любыя галасы, якія не супадаюць з афіцыйнай пазіцыяй і павестачкай. Саджаць персанажаў тыпу Бондаравай можа і не будуць, але ж на месца паставіць. Проста каб не боўталіся пад нагамі і лішні раз не накалялі абстаноўку ў непатрэбны час. На Гомельшчыне адбываюцца праблемы з медыкамі. Жыхары райцэнтраў скардзяцца, што не могуць трапіць на прыём у дзяржаўныя паліклінікі да ўрачоў спецыялістаў, а таксама да зубных фельчараў. У апошнія дні падобныя паведамленні былі як мінімум з двух буйных райцэнтраў – Рагачова і Мазыра. Тым часам улады занятыя іншым. У Гомелі збіраюцца за шалёныя грошы рабіць падсветку тэлевежы. Мэта такога упрыгожвання падкрэсліць асаблівы гонар за краіну. Прасцей кажучы, цяпер вежа будзе свяціцца чырвона-зялёнымі колерамі, прычым уляціць гэта ў капеечку. Тэндар у Гомелі яшчэ не абвяшчалі, але можна паглядзець, колькі за такое шчасце плацілі ў іншых месцах. Напрыклад, у Расіі. Там апошнім часам таксама ствараюць падобныя патрыятычныя ілюмінацыі. Так вось, кошт падобнай падсветкі для аналагічнай па вышыні тэлевежы складае 200-300 тысяч амерыканскіх даляраў. $1 000 000 гатоўкай. У Беларусі затрымалі бізнесмена. Дэпартамент фінансавых расследаванняў затрымаў уладальніка гомельскай кампаніі, якая займалася вытворчасцю катараў, басейнаў і саунаў. Па версіі сілавікоў, кампанія па эфектыўных дакументах прадавала сваю прадукцыю падкантрольнай фірме пракладцы ў расійскай Бранскай вобласці за мінімальны кошт, каб плаціць менш падаткаў. У доме бізнесоўца ўжо прайшоў ператрус, і сілавікі хваляцца, што знайшлі і канфіскавалі $1 000 000 і 3 аўтамабілі коштам у 350 тысяч беларускіх рублёў. Ну і на развітанне відэа выратавання казулі, якую зносіла цячэннем бурлівай ракі. Праўда, пасля казуляня ўжо ніколі не вернецца ў дзікую прыроду, бо праз чалавечы пах суродзічы яго назад не прымуць. Так што далей малога чакае прытулак для жывёлаў ці зоапарк. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.